Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь. Создана правительственная комиссия. Праз 40 гадоў пра катастрофу 1986 года ўсё яшчэ памятаюць ва ўсім свеце. Радыёактыўны след застаўся на картах не толькі Украіны, Беларусі і Расіі. Радыяцыя закранула і Швецыю, і Польшу, і Германію, і іншыя еўрапейскія краіны. Чарнобыльская бяда закранула практычна кожную беларускую сям'ю. Кагосьці адразу пасля выбуху, кагосьці праз гады. З моманту выбуху на 4-м энергаблоку ЧАЭС прайшло 40 год. І хоць здаецца, што аварыя гэта справы даўно мінулых дзён, радыяцыя – гэта небачны вораг, які не знікае толькі таму, што мы пра яго забыліся. Новае пакаленне часта не разумее. Чарнобыль – гэта не гісторыя з падручніка. Гэта рэальная пагроза для нашага здароўя, якая застаецца з намі на стагоддзе. Больш за тое, сёння Чарнобыль зноў стаў вострай тэмай. Падчас нападу Расіі на Украіну атамныя станцыі сталі закладнікамі і інструментам ядзернага шантажу. І зноў прымусілі свет гаварыць пра небяспеку таго, што называюць мірным атамам. Наступствы аварыі на любой АЭС у свеце ў разы страшнейшыя за любыя сацыяльныя ўзрушэнні і войны. Радыяцыя не ведае межаў і не выбірае палітычных рэжымаў. Радыяцыя не заканчваецца пасля падпісання мірных пагадненняў. Вось чаму ў межах кампаніі пасля Чарнобыля 40 дзён разважанняў пра здароўе, памяць і будучыню мы, Экадом, Зялёная сетка і Альянс Зялёная Беларусь расказваем праўду пра тое, што і мірны, і ваенны атам – гэта пагроза нашай планеце. Але ў нашых сілах зрабіць так, каб будучыня была бяспечнай. Давайце разважаць і дзейнічаць разам.